палярнае або паўночнае зянне. Яно ўзнікае ў выніку ўзаемадзеяння зараджаных часціц сонечнага ветру з магнітным полем зямлі і атмасферай. Найчасцей зянне бачаць у Скандынавіі або за палярным колам. Нядаўна амаль уся краіна адчула, што такое ледзяны дождж. Ападкі падаюць у выглядзе дажджу, але каля паверхні зямлі трапляюць у мароз. Кроплі не паспяваюць замёрзнуць у паветры і імгненна пакрываюць дрэвы, дарогі, дамы і правады суцэльнай карынкай лёду. Дождж становіцца прычынай аварый, транспартных праблем і адключэнняў электрычнасці. Светлавыя слупы. Сенсацыя на фотаздымках з Лунінецкім раёне і Берасці. У паветры ўтвараецца мільёны ледзяных крышталікаў. Яны павольна апускаюцца і працуюць як гіганцкая люстэрка, адлюстроўваючы святло наземных крыніц. У Беларусі могуць завітаць перламутравыя аблокі, калі сонечнае святло, якое ідзе з-за гарызонту, пераламляецца ў крышталях лёду, ствараючы пералівы, падобныя на бляск перламутру. Таксама можа завітаць юкімарыма, калі кавалачкі інію пад уздзеяннем паветру пачынаюць каціцца, намотваючы на сябе новыя крышталікі.